Што вядома пра беларуса, якога забілі расійскія спецслужбы? Каму Лукашенко раздаў новыя пасады і якія падрабязнасці сталі вядомыя пра суд над яго ахоўнікам? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Расійскія спецслужбы забілі беларуса. Адбылося ўсё ў Карэліі, гэта паўночны рэгіён непадалёк ад расійска-фінскай мяжы. Пакуль вядомая толькі афіцыйная версія расійскага ФСБ, і яна наступная. Мужчына рыхтаваў дыверсію і збіраўся закласці выбухоўку ў будынку адміністрацыі Аланецкага раёна Карэліі. Спецслужбы за ім сачылі, але затрымаць не змаглі, бо падчас арышту мужчына пачаў адстрэльвацца і ў выніку сілавікі яго забілі. Асоба загінулага беларуса ўжо вядомая. Гэта 49-гадовы Мікалай Аляксееў. Па адукацыі ён педагог, але працаваў трэнерам па ёзе. У 20-м годзе Аляксееў актыўна падтрымліваў беларускія пратэсты і выступаў супраць Лукашэнкі, што для яго скончылася крыміналкай. Па інфармацыі расійскіх сілавікоў, іх беларускія калегі абвесцілі Аляксеева ў вышук за абразу Лукашэнкі. Акрамя таго, не хаваў Мікалай і сваёй антываеннай пазіцыі. Але ж адна справа паставіць на аватарку ў сацетках трызуб і пагоню, і зусім іншая ісці ўзрываць будынкі. Тым больш, што Мікалай шматдзетны бацька і мае ажно 4 дзяцей. ФСБ настойвае, што Аляксееў дзейнічаў па заданні украінскіх спецслужбаў, і нібыта менавіта ад іх ён атрымаў выбуховае рэчыва брытанскай вытворчасці, амерыканскі дэтанатар, а таксама пісталеты-патроны. Расіяне нават паказалі відэа забойства Аляксеева, але мы не можам паказаць вам яго цалкам. На апублікаваным відэа бачна, што мужчыну забілі на нейкім закінутым складзе. Пакуль цяжка сказаць, наколькі версія расійскіх сілавікоў адпавядае рэчаіснасці, але сям'я Аляксеева ўжо пацвердзіла яго гібель. Па словах аднаго з сыноў мужчыны, да іх ужо прыходзілі спецслужбы. У жонкі загінулага адабралі тэлефон. Пры гэтым сын Аляксеева не верыць у афіцыйную версію, бо ён кажа, што яго бацька быў шчырым праваслаўным вернікам, пастаянна хадзіў у храм, і сын упэўнены, што яго бацька ніколі не пайшоў бы на гвалт. Акрамя таго, сілавікі назвалі Аляксеева чалавекам, звязаным з палком Каліноўскага, але прадстаўнікі палка паведамілі, што не могуць ані пацвердзіць гэта, ані абвергнуць, але заявілі, цытата: «Мы прызнаем, што прадстаўнікі палка прысутнічаюць на тэрыторыі Расіі і Беларусі». Канец цытаты. Былыя сілавікі з Белпол заявілі, што відэа забойства беларуса гэта пастаноўка. Яны адзначылі, што дзеянні ФСБшнікаў не адпавядаюць тактыцы. Напрыклад, замест таго, каб пачакаць і ўзяць дыверсанта на выхадзе з будынку, ФСБ чамусьці пачынае штурм. Таму белполуцы мяркуюць, што Аляксееў мог быць забіты пры іншых абставінах. Карацей, да гісторыі шмат пытанняў, так што мы будзем і далей сачыць за развіццём падзей. Сёння Лукашенко прызначыў намесніка кіраўніка сваёй адміністрацыі. Ім стаў Андрэй Ягораў, чалавек малады, з добрай кар'ерай і нават замежнай адукацыяй. Ягораву 38 гадоў, ён матэматык-эканаміст, вучыўся ў беларускім БДУ і амерыканскім каледжы Уільямса. Раней чыноўнік працаваў у Мінэканомікі і Беларусбанку, а апошнім часам займаў пасаду старшыні праўлення банка развіцця. Прызначэнне Ягорава сам Лукашенко звязаў з патрэбай мадэрнізацыі, як у эканоміцы ў цэлым, так і канкрэтна ў сваёй адміністрацыі, якую Лукашенко назваў сваім палітычным штабам. Таксама ад Ягорава чакаюць кантролю за даручэннямі Лукашэнкі, у тым ліку ў кадравых і ідэалагічных пытаннях. Цікава, што пры гэтым пасада кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі ўсё яшчэ застаецца вакантнай, бо Ігор Сергіенка сышоў у дэпутаты, а з яго заменай Лукашенко пакуль так і не вызначыўся. Акрамя таго, Лукашенко знайшоў новую працу свайму ахоўніку Мікалаю Шкрэду. Гэта палкоўнік, які быў намеснікам начальніка службы бяспекі Лукашэнкі, але цяпер Шкрэда перавялі на гаспадарчую працу. Ён стаў намеснікам у кіраўніцтве справамі Лукашэнкі. Дарэчы, пра ахову Лукашэнкі. Улетку 2020 года адбыўся адзін з самых рэзанансных судовых працэсаў у гісторыі незалежнай Беларусі. Тады на лаве падсудных апынуўся Андрэй Уцюрын, намеснік дзяржсакратара Рады бяспекі і былы кіраўнік службы бяспекі Лукашэнкі. Па справе аб карупцыі яго пасадзілі на 12 гадоў, а цяпер Белпол падзяліўся з выданнем «Зеркала» тэкстам прысуду Вярхоўнага суда па гэтай справе. І ў дакуменце ёсць падрабязнасці таго, дзе Уцюрын захоўваў вялікія сумы грошай і як сілавікі сачылі за фігурантамі гэтай справы.
Тут коротка нагадаем абставіны. Андрэю Цюрын узначаліў службу бяспекі Лукашэнкі ў 7-м годзе і кіраваў ёй 7 гадоў. У верасні 2014 года Лукашенко вызваліў яго ад пасады і прызначыў намеснікам дзяржсакратара Рады бяспекі. Цягам 5 гадоў усё было нармальна. Былы ахоўнік нават меў узнагароды: ордэн за службу радзіме і медаль за бездакорную службу. Але ў 19-м годзе ў Цюрына раптам затрымалі за хабар. Прычым Лукашенко казаў, што ў Цюрын трапіў пад прыцэл спецслужбаў, калі яшчэ быў начальнікам яго службы бяспекі. Скапілі ў Цюрына з палічным, калі ён браў ад расійскага бізнесмена амаль 150 000 доляраў. Такія грошы яму плацілі за лабіраванне інтарэсаў пры пастаўцы тэлекамунікацыйнага абсталявання для сілавікоў, у прыватнасці для турмы нумар 8 у Жодзіне. Агулам суд вырашыў, што ў Цюрын набраў хабару ажно на 192 000 доляраў. Сыходзячы з тэкста прысуду, гэтыя грошы захоўваліся часткамі ў розных месцах: у машыне, дома і нават у яго службовым кабінеце. Таксама падобна, што сілавікі праслухоўвалі тэлефонныя размовы ў Цюрына. Акрамя таго, адзін з хабараў быў несапраўдным, бо яму перадалі грошы, якія належаць КДБ. Скончылася ўся гэтая гісторыя, як мы ведаем, паказальнай пасадкай. У Цюрыну прысудзілі 12 гадоў пазбаўлення волі ў калоніі ўзмоцненага рэжыму, а таксама пазбавілі звання палкоўніка. Іншых фігурантаў яго справы пакаралі па-рознаму. Тыя, хто даваў хабар, атрымалі ад штрафаў і хіміі да 3 гадоў калоніі, а тыя, хто браў, атрымалі ад 3 да 7,5 гадоў. Таксама нагадаем, што ў восені з дому ў Цюрына ў Драздах знялі арышт, і катэдж быў выстаўлены на продаж. За нерухомасць у элітным раёне былы лукашэнкаўскі ахоўнік хацеў 1 300 000 доляраў. Гэта звязвалі з магчымым памілаваннем. Маўляў, у Цюрын аддаць грошы дзяржаве і за гэта можа атрымаць умоўна-датэрміновае вызваленне. Але цяпер аб'ява знікла. Праўда, невядома, ці прадалі дом, ці сам у Цюрын усё ж перадумаў. А Наталья Качанова падманула свайго начальніка. Гаворка пра сумна вядомы мотавелазавод, куды перыядычна прыязджаюць то сам Лукашенко, то яго чыноўнікі, і пастаянна знаходзяць там усё новыя і новыя праблемы. Хорошо, что тут свое? Свое дизайн-проект, дизайн-идея, компоновка, сбор всех комплектующих от различных производителей. Значит, ничего своего. Галоўная праблема завода – імпартазамяшчэнне і лакалізацыя. Прасцей кажучы, збор прадукцыі не з замежных камплектуючых, а з беларускіх ці хаця б расійскіх. І раней Качанова, якая таксама перыядычна бывае на шматпакутным заводзе, абяцала, што ў хуткім часе план не проста выканаюць, а перавыканаюць. Але ж не выйшла, і цяпер дырэктар завода Манько расказвае, што разлік наступны: 50% лакалізацыі ў 29 годзе, то бок, мякка кажучы, не хутка. Дарэчы, гісторыя завода вельмі красамоўная. Праблемнае прадпрыемства далі прыватызаваць бізнесмену Александру Муравьёву, а калі ён не справіўся, то дзяржава адабрала завод назад. У 15 годзе Муравьёва показальна судзілі за злоўжыванне службовымі паўнамоцтвамі і далі яму 11 гадоў калоніі. З таго часу прайшло амаль 10 гадоў, але чыноўнікі ўсё яшчэ спрабуюць самі паставіць завод на ногі, але атрымліваецца, як бачым, не вельмі. Сілавікі працягваюць кашмарыць беларусаў. Цяпер за данат у 10 доляраў і удзел у дваровых чаяпіццях затрымалі мінскага іпэшніка, які гандлюе аўтазапчасткамі. Мужчыну ўжо прымусілі зняцца ў пакаяльным відэа і цяпер пагражаюць яму крымінальнай справай. А сямейную пару з Мінска асудзілі за ўдзел у пратэстах 20-го года. Муж і жонка ехалі за мяжу ў госці да сваіх дзяцей, але на выездзе з Беларусі ў іх праверылі тэлефоны і знайшлі там фота з пратэстаў. Пасля гэтага абодвух сужэнцаў затрымалі і да суда іх трымалі ў СІЗА. Цяпер жа кожнаму з іх далі 2,5 гады хатняй хіміі. Засада на могілках. Жыхары Рэчыцкага раёна пачалі скардзіцца, што на могілках пачалі знікаць кветкі. Міліцыя адрэагавала і нават адправіла сваіх супрацоўнікаў у начную засаду. У выніку затрымалі 2 жанчын, якія наладзілі свой асаблівы бізнес. Па начах яны кралі штучныя кветкі з чужых магіл і пасля вазілі прадаваць іх у Гомель. Цяпер на гора-прадпрымальніц завялі крыміналку. Іх барацьба. Улады, рознага роду актывісты і прапаганда працягваюць сваё змаганне з усім заходнім. Цяпер яны зноў згадалі, што ў святы кшталту Дня Святога Валянціна і Хэллоуіна прыйшлі ў Беларусь з захаду. А значыць што? Значыць, іх трэба абавязкова забараніць. Праўда, да 20-го года ані чыноўнікам, ані прапагандыстам гэтыя святы не перашкаджалі. Але ж цяпер, як бачым, зусім іншыя часы. Нам навязали день якобы Святого Валентина и день контактов с духами умерших. В Хэллоуин наших детей
Детей медленно приучают рисовать на себе морды чертей и разложившихся трупов. И маленький человек учится воспринимать себя не как чистое божье творение, а как черную рожу с провалами вместо глаз. Программа самоидентификации уже взломана и будет ломаться каждый раз, когда ребенку будут внушать, что череп вместо личика и нарисованная кровь изо рта – это здорово. Вось такія навіны чацвярга. 8 сакавіка навінаў не будзе, але ў нядзелю, як звычайна, вас чакае новы сюжэт. Таму стаўце лайкі альбо дызлайкі, выказвайце заўвагі ў каментарах і падпісвайцеся на канал, каб нічога не прапусціць. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.